Вітаю всіх на каналі Монеты і банкноты Республіки Беларусь. У сённяшнім відеоглядзе хацеў паказаць вельмі цікавы брак 5 копеек узору 2009 году, московская чеканка Стары герб. Падобны брак я ўжо показываў, тут крыху ён стаў большы. Тут у нас раскол штэмпелю. Раскол пачынаецца ад канту, ідзе праз літару К і кранаецца літары А. Дагэтуль я вам паказваю падобны брак, но ён шоў ад канту праз літару К і сканчаўся напалову паміж двумя літарамі. Тут ён крыху больш, ён уже дакрануўся да літары А. Вось такі вось цікавы раскол штэмпелю. Такія бракі каштуюць не вельмі дорага, так як гэта не поўны раскол штэмпелю. Быў бы ён поўнасцю поўны праз всю манету, тады быў бы, конечно, ён дарагі. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. Да сустрэчы.